Лабараторная работа нумар 4. Вымярэнне электрычнага напружання і супраціўлення правадніка. Абсталяванне. Крыніца току, амперметр, вольтметр, лямпачка на падстаўцы, рэзістар, ключ, злучальныя правады. У вольтметра ёсць верхняя мяжа вымярэння, максімальнае напружанне, якое можна вызначыць з яго дапамогай. Падключэнне дадзенага прыбора да ўчастка ланцуга, напружанне на якім перавышае 6 вольт, недапушчальна. Дадзены вольтметр мае дзве мяжы вымярэнняў. Пры значэнні напружання на ўчастку ланцуга ад 3 да 6 вольт падключэнне ажыццяўляецца да крайняй клеммы вольтметра. Вымярэнні праводзяцца па верхняй шкале. Калі напружанне на ўчастку ланцуга не перавышае 3 вольт, падключэнне ажыццяўляецца да сярэдняй клеммы вольтметра. Вымярэнні праводзяцца па ніжняй шкале. Збіраем электрычны ланцуг і замыкаем ключ. Вызначаем сілу току ў рэзістары. Уключаем паралельна рэзістару вольтметр. Звярніце ўвагу. Пры ўключэнні ў ланцуг вольтметра неабходна захоўваць палярнасць. Клему прыбора, адзначаную знакам мінус, трэба падключаць толькі да провада, які ідзе ад клемы крыніцы току са знакам мінус. Клему прыбора, адзначаную знакам плюс, трэба падключаць толькі да провада, які ідзе ад клемы крыніцы току са знакам плюс. Замыкаем ключ. Вызначаем напружанне на рэзістары. Вызначаем сілу току ў рэзістары. Параўнайце значэнні сілы токаў у доследах 1 і 2. Як адбілася на сіле току ўключэнне ў ланцуг вольтметра і чаму? Выкарыстоўваючы вынікі папярэдняга доследу, вызначце па законе Ома значэнне супраціўлення рэзістара. Параўнайце пашпартнае значэнне супраціўлення рэзістара са знойдзеным па законе Ома. Зрабіце вывад. Замяняем у ланцугу рэзістар лямпачкай. Замыкаем ключ. Вымяраем сілу току ў лямпачцы. Вымяраем напружанне на лямпачцы. Па законе Ома вызначце супраціўленне спіралі лямпачкі. Ведаючы намінальныя сілу току і напружанне, указаныя на цокалі лямпачкі, вылічыце значэнне намінальнага супраціўлення спіралі лямпачкі. Параўнайце вызначанае эксперыментальна і намінальнае супраціўленне спіралі лямпачкі, зрабіце вывад.